Всем привет, друзья! Вы сегодня опять на нашем подкасте. У нас сегодня очень интересный гость. Это опять подкаст про танцы, но не просто про танцы, это в первую очередь про человека. Вашему вниманию самая титулованная партнерша по хаслу в Беларуси, человек, который достиг потолка в этом направлении, Юлия Извольская. Всем привет. Потолка. Ну, это потолок, на самом деле, своеобразный. Я бы не сказала. Ну, есть, конечно, что-то еще над потолком, но как будто бы это высшая точка. Я сразу вспомнила наш, не то что спор, нашу дискуссию с Владимиром Зивом. И вот черт, я говорю на русском языке. Это сейчас был упрек Владимиру, да? Нет. Это не про Владимира, это про подстройку, что я слышу тебя, да, и подстроилась. А о чем был спор с Зимовым? Пераключаю свою семантычную сетку на беларускую мову. Усё ж такі у апошні час я размаўляю па-беларуску. І так, вяртаючыся да дыскусіі з Валодзей, калісьці мы з ім размаўлялі на гэты конт, якія мэты ў нас у хасле, і я сказала, што ў мяне адна з мэт гэта дасягнуць А-класа. І Володя тады: фу, Юля, ну гэта мелка, вось стаць чэмпіёнам Расіі па хаслу, я разумею, вось гэта мэта. Кожны застаўся пры сваім. Для мяне такая дасягальная мэта ўсё ж такі была гэта А-клас. Ну, але гэта не потолок, не столь. Ну, и то останется в истории. На самом деле, да, и ты чемпион России, это хорошо. Это Да, шмат чаго. Ну, это очень интересная тема, мы еще поговорим с тобой об этом. У тебя большой список выступлений. Я посмотрел твои выступления, твою хронику выступлений. Ты помнишь, в каком году вот первый конкурс был? Слухай, не памятаю. У меня насамрэч праблема з датамі. Гэта яшчэ са школы. Мне заўсёды было цяжка запамінаць даты. Я калі рыхтавалася, то палянілася паглядзець хроніку. Добра, што гэта зрабіў ты. Да, это было в 2009 году. О, матка боска. Да, и здесь интересный момент, что ты начала выступать в конкурсном хастле в 2009 году на чемпионате Москвы, и там же было твое финальное выступление в классике. О, вельмі Да, цікава. чемпионат Москвы вообще у тебя любимый турнир. Не знаю Один из любимых, почему, да, да, один из может, любимых. один из любимых турниров. Ну, конечно, еще, наверное, Нордкап, который в то время был трофей северной столицы. Ну и, конечно, Кубки Минска по хаслу, мне кажется. Нет, и чемпионат России по хаслу. И Наши чемпионат три России. такие знаковые турниры с Володей. Это чемпионат России, чемпионат Москвы и Нордкап. Але, слухай, Но это ты шутка была не про Минские кубки, Ты не если что. маеш на Кубкі Мінска, гэта я там заўсёды выступала ў ролі суддзі і арганізатара турніра. Але ты не маеш рацыю, наше першае выступленне, наш першы турнір быў не ў 2009 году, а крыху раней. Мабыць, гэта быў 2008. Таму што ты глядзеў хроніку по асацыяцыі спартовага хаст, па АСХ. А мы выступалі яшчэ от МФХ. Такой МФХ, РФХ, Московская Федерация Федерация Хасла, Хасла. слэш Российская Федерация Хасла. Гэта першая федерация Хасла, якая ўвогуле была. Яна была пад Славай Хлапковай і Маріяй Лаханінай. Але потым Ну, ребята, перадзел АСХ, вы что улады. творите? Где вообще данные от МФХ, РФХ? Дзесьці яны Всё к АСХ былі, вопрос. да. І вось тады гэта был першы блин, который комом. Гэта был эпик фейл. Гэта мы феерычна там, 2008 год, да? Мне здаецца, мабыць, Володя будзе глядзець, ён мяне там выправіць неяк дату, но мне здаецца, што гэта дзесьці на год раней было, і мы выйшлі так сыраваты, непадгатаваны. Ну, больш я буду казаць за сябе, таму што всё ж такі у Володзі быў досвед у бальных танцах, ён выступал у фармейшане, у яго был клас по бальным танцам, і ён выглядаў на паркеце добра. У адрозненне ад мяне, таму што я была тады ноунейм, у мяне было за плечамі быў досвед бальных танцаў, але хобі. Хобі, і я не выступала на турнірах. Я была не обкатана на турнірах, я не ведала, што гэта такое. Я танцавала там дзесьці Нейкія выступы былі, але гэта не был не спартовы напрамак. І вось калі мы ўпершыню выйшлі, я вось гэта пачуццё паркету, я вельмі быў моцны мандраж, вельмі баялася я, і мне здаецца, што мы адборы не прайшлі. Мне здаецца, што мы адразу вылецелі, і я потым падайшла да Маріі Лаханінай і спытала там, ну, можна, як звычайна танцоры падходзяць да суддзі, можна взять Обратную фидбэк, связь. что такое? А мы былі ўжо з ёй знаёмы, яна уже прыязджала да нас с майстар-класамі ў Мінск некалькі разоў. І яна сказала: «Юля, ну нельга же так, ну 7 сліпаў за одну хвіліну». Ну, а сліп — гэта, зараз перайду на русскую, непреднамеренное движение стопы по паркету. Ну, то бок я Так строго всё я не было? стаяла, ну, я не стаяла просто на ногах. Я выступала на абцасах, абцасы былі 7 сантыметраў, і я просто, мяне хістала тыдын, тыдын. Вось, а Володя яшчэ такі моцны партнёр, і з ім, каб танцаваць, трэба добра заземліцца. І у мяне такое было: хо-хо! Лятала по паркету. Ну и вось. Всё, давай тогда мы сейчас закрываем эту историю с МФХ. Не, ну пусть ведаюць, пусть люди ведаюць, что Москва не сразу Не строилась, сразу а класс, строилась. да, так просто не дается. Тогда, если возвращаться в начало, значит, у Вовы уже... Вова бальник, получается, говоря современным языком, да, то есть бальники — это особенные люди в хасле. Они как бы, да, уже такие богом поцелованные. А ты у нас, получается, недобальник. Ну, в смысле... Да. И я такая недобальница. Как познакомилась с хаслом? Как вообще узнала про хасл? Гэта вельмі цікавая гісторыя. Мы працавалі ў адной кампаніі разам з Ірай Арцюшчык. Мы працавалі ў агенцтве Грыўцова і нават у адным аддзеле. І Ірынка убачыла на той момант, што я просто зашывалася ў працы, я была такі працаголік, і просто вырашыла выцягнуць мяне на вечарыну. Сказала: «Слухай, Юля, ну ідзі ты, ну развейся, развейся, вось, адпачні ты ад гэтай працы». І якраз была навагодняя вечарына, і я вырашыла, ну і насамрэч, ну сколько ж можна працаваць, уже Новы год. А ты уже хутка. занималась бальными, да? То есть На у той тебя уже, момант, да, я займалася бальнымі, я працягвала яшчэ займацца бальнымі. І вось я прыйшла на вечарыну, на гэтай жа вечарыне, ну гэта не адносіцца да нашай размовы, але так уже да слова, я пазнаёмілася са сваім будучым мужам. А, вот прям со старта. Да, якога паклікала на гэту вечарыну Наталья Пчалінцева. А, Пчалінцева. вот кто тут сводит всех. Да, і вось так вось, ці можна пазнаёміцца на хасле? Можна, Можна. можна, да, можна. Вось, і пасля гэтага, Іра уже так с усмешкай: «Ну што, можа, паспрабуеш хастл?» І я вырашыла: ўсё, прыйдзецца паспрабаваць хастл. Ты знала, что вот у нее есть уже школа, что она занимается хаслом, вот до вечери? Так, я ведала, што яе ўжо свой клуб, што такі напрамак, што гэта таксама парныя. Яна расказвала розніцу, што гэта соушал напрамак, то бок там мяняюцца партнёрамі, партнёркамі. Но я тады была ў захапленні ад бальных, і мне там, ну, не асабліва цікава. Не впечатлило? Да, по рассказам. Але калі ты трапляеш у гэтую тусоўку, і калі я патанцавала з будучым мужам, насамрэч, да, мне здавалася, што ўсё проста, але ўсё атрымлівалася. То есть меня вялі, я вялася, і мне так, о, і я не ведала, што я буду рабіць далей. Ну, гэтыя фігуры для мяне ўсе былі незнаёмыя, у нас у Тебе было бальных интересно, да? лексіка была зусім іншая, да, і мне было вельмі цікава. Вось, і я потым вырашыла працягнуць. Чуть-чуть отступлюсь. Про хастл на самом деле тяжело рассказывать, потому что когда вот ты говоришь, что Ира рассказывала, но тебе было как бы так не впечатляло, потому что рассказать про хастл интересно, это как бы надо еще уметь. Мне кажется, хастл еще... Ну, то есть можно рассказать интересно про бальные танцы, у всех сразу картинка красивых девушек, большой паркет, мужчины. А про хастл как бы... Можно сказать просто: иди посмотри на бальные, вот хастл. Но это чуть-чуть будет не соответствовать, поэтому тяжело про него рассказывать. Итак, у нас картина. Привела тебя в хастл Ира Артющик. Но оставил тебя в хастле Антон. Антон, да, мой муж. Ну и все с подачи Пчелинцевой. Да, вот такая вот история. Вот. И ты, получается, занималась, ну, пошла заниматься в группу и быстро начала преподавать. Ну, Готовиться к конкурсам? Так, я Как ты пайшла завертелась? у групу, і мы займаліся, там свая гісторыя была. Прыйшлі мы ў групу з Антонам, пачалі займацца, празаймаліся некалькі месяцаў, і нам Ірына сказала, што будзе хутка, ну, такі унутраны турнір невялічкі, междусабойчык. Ну і мы вырашылі выступіць. І вось тут таксама был epic fail, таму што выкрэслілася, што, ну, на вечарынах-то я следовала за партнёрам, а калі я трапіла вось такую стрэсавую сітуацыю, на мне чамусьці карона адразу з'явілася, і я вырашыла, што, ну, я ж не дабальніца, у мяне ж там 5,5 гадоў бальнага досведу. Зараз я пакажу, як трэба танцаваць. І я пачала вырываць ініцыятыву у Антона. Дзесьці ў Іры, мне здаецца, быў гэты ролик, дзесьці там у аналах, і гэта прям бачна, гэта відавочна, што я ну, выглядзела гэта так себе. Мы не атрымалі першае месца, нягледзячы на мой досвед у бальных танцах. Ты сразу замахивалась на победу. Да, нават на такім маленькім турніре амбіцыі ў мяне былі. Вось, і пасля гэтага Антось сказаў: «Дарагая, я больш з табой танцаваць у пары не змагу. Сустракацца так, але танцаваць, ну, даруй». Да, очень интересно. Ну, Вось. І праз некаторы час ён ужо пайшоў на бальныя танцы, а я засталася ў хасле. Да. Вот как у вас. И понятно, ты осталась в хастле, и в тот момент І уже. вось уже праз некаторы час на мяне звярнуў увагу Володя. Это не адразу, гэта, мабыць, праз год паўтары, а мабыць, і праз два. Я, як ты помнишь, у меня с Ты датами так проблемы. интересно говоришь, он обратил на меня внимание, то есть он уже был преподавателем, ты была простой ученицей, и это получалось, как будто бы у него такая была ведущая роль, ведущая позиция в этих отношениях. То есть это не просто, что вы такие: «Вова, слушай, может, будем вести группу?» Это было вот, он обратил на тебя внимание и вовлек в ведение группы, получается. Или сначала это был. Спачатку я была як асістэнтка, права голоса не имела. Дапамагала яму весці заняткі, таму што ўсё ж такі партнёру патрабуецца ў парных танцах асістэнтка. Слушай, ну вот не зря у Зимова, я перебью, такая репутация, да, такого абьюзера, что ли, я не знаю. Ну, короче, плохого полицейского. Ты пачакай, пачакай, можа, ты потым вырашыш яшчэ з ім падкаст рабіць, так што акуратней ў тэрмінах. Не, ну мы это, по-мужски чисто, Ну. по-пацански. Ну, да, гэта непросты чалавек, шчыра кажучы, непросты. Давай тогда вот сейчас будем переходить к твоей спортивной карьере, потому что танцоры хасла делятся на социков и спортиков. Да, то есть социки танцуют для себя, для удовольствия, а спортики танцуют для турниров, готовятся к выступлениям. И есть две номинации. Две основные номинации — это классика и ДНД. Классика — это танцы со своим партнером постоянным, а ДНД — это рандомный партнер, рандомная музыка. Каждая номинация разделена на классы, всего пять классов. В классике это А, Б, С, Д, Е, а самый высокий класс, который покорился Юли. А в ДНД это, соответственно, тоже пять классов: бигинеры, Rising Star, Main, Star и Champion. И вот мы переходим уже к турнирам, получается. Там мы будем говорить больше, давай, да, про спортивную составляющую, потому что ты все-таки была спортиком в этой классификации. Что я заметил? Я смотрел твои выступления, и я смотрел состав участников. Получается такая история, что я тебе сейчас скажу. Сейчас, например, Б-класс в классике, да, вот второй по значимости класс, не на всех турнирах набирается прям состав участников. Представляешь? Но раньше было по-другому. Раньше классика была популярнее, чем ДНД. Сейчас ДНД, вот если Б-класс не набирает участников, то в ДНД, в райзах там будет 80 партнеров, 60 партнеров. Представляешь? В бигинерах та же история. Там в мейнах уже по 40 участников, там по 60, в старах там по 20 участников уже. То есть если раньше это, наверное, все как бы начиналось на какой-то бальной базе, да, то есть Ну, я с тобой, да, все-таки классика згоджуся. Была Мгм. Больш папулярна. Больше популярна, да, то сейчас это ДНД, это вот такой вот вайб, я бы сказал, он сейчас есть в ВКС, в свинге, когда ты танцуешь с рандомным партнером, это импровизация, это вот такой интерес, такой нерв получается интересный. Вот сейчас туда это все катится. И вот смотри, у тебя получается какой статус сейчас? У тебя А-класс. И star 0 получается, да? То есть ты star, но нет баллов, соответственно, да. Да? То есть из белорусских партнерш такого статуса нет ни у кого. Ни у кого нет А-класса. Есть партнерши с Б классом, и есть старые. У нас есть старые, это Оля Жук, ты ее очень хорошо знаешь, да, у нее 3 балла в старых, но надо сказать, что ты остаешься в Беларуси, живешь, а ей пришлось переехать в Санкт-Петербург. Вот такая история. Получается, ты закрыла Б-класс, вышла в А в 2015 году, и с тех пор прошло 11 лет, да, была ковидная история, но за 11 лет никто. То есть, грубо говоря, смотри, тебе покорилась эта вершина, ну, сколько, за 6 лет, получается. Ну, да, а вот за 11 лет. А есть же люди, которые танцуют до, как бы, понимаешь? Да, я ведаю. Вот это. То есть ты была таким спортиком, не знаешь, не зря у тебя подкашивались ноги на первых турнирах. Ты говоришь, ты волновалась, потому что, знаешь, говорят. Вот я сейчас тебе расскажу историю, и я хочу услышать твой комментарий. Смотри, вот есть спортсмены, например, я сейчас буду проводить параллели со спортом, потому что мне это ближе, которые плачут после поражений. То есть им нужна победа. Даже если они хорошо выступили, это вот близко тебе? Вот какой ты была вообще в начале? Ну, я ведаю таких людзей сярод танцораў, але не, я Не такой, да? не, я не плачу пасля паражэнняў. Але, ну, безумоўна, гэта на мяне уплывае, моцна ўплывае. Ну, ты ставишь, ну, победа для тебя важна, то есть успешно, это очень важно для тебя. Или for fun, главное выступить? Не, класы, вот класіка, як ты сказаў, гэта, мне здаецца, не for fun. For fun ідуць усё ж такі людзі больш у ДНД. Ну, па меншай меры, яны пачынаюць for fun. Потым, калі чым вышэй клас у ДНД, тым менш гэта for fun. Тым больш таксама там амбіцыі і больш сур'ёзныя такія адносіны. Класік гэта амбіцыі, тут ніякага Ну, а как тогда поражение, няма. Вот как тебе кажется, вот как ты, расскажи, поражение принимаешь? Як птушка Фенікс. Да, вот так вот. Да, згараеш і потым зноўку. Ну, нейкая пераасэнсоўка ідзе, што было, ну, па-першае, як усе я спадзяюся, як усе танцоры, відэазапіс выступу, і потым ідзе разбор, ідзе аналіз, дзе што, дзе было зроблена не так, што было, дзе крыва, дзе коса, што добра. І вось так аналізуецца. То есть ты прям анализируешь свой. Ты можешь смотреть на себя, вот как ты танцуешь, потому что, ну, я знаю, что это не всегда приятно смотреть свое выступление. Я ведаю выдатна, і я сама прайшла праз гэтую стадыю, калі спачатку я глядзела на себя і думала: «Божухна, божухна, які жах», гэта было б адразу дыскваліфікаваць і не выпускаць на паркет. І вось, ну, потым просто пачынаеш пакрысе, патрошкі там дарабіў, сям дарабіў, там палепшыў. І зараз я ўжо гляжу на нейкія запісы свае з такім з пачуццём задавальнення, што неблага, неблага. Ну, зразумела, можна і лепей, але неблага, неблага. Понятно. Ты прям, у тебя такой хороший подход на самом деле. По чуть-чуть, то есть ты не замахиваешься сразу, да, то есть ты вот можешь, да, вот так вот там шажочек сюда вперед, еще Ну, шажочек, а еще як? шажочек, Мне да. здаецца, калі такога падыходу няма, то у класікі няма чаго рабіць, таму што там толькі так і рухаюцца наперад. Вось так вось па міліметру, па Ну, сантыметру. в ДНД тоже так же двигаются, да, потому что на самом деле заруба сейчас в ДНД. Ты, наверное, не следишь, не смотришь трансляции вот какие-то сейчас? Зараз да, зараз адышла. Яшчэ калі ў дэкрэце была, глядзела чэмпіянаты, ну, зараз ужо да. Но сейчас заруба очень серьезная в ДНД, то есть там прям очень высокого качества танцы, я бы сказал. То есть очень ровные линии, четкие движения. Хорошо, тогда, если мы двигаемся по твоей истории, май 2009 года, твое первое выступление под ассоциацией АСХ, которая, соответственно, сейчас единственная ассоциация спортивного хасла. Шоу, да? Ты маеш на ўвазе шоу? Нет, это не шоу. Ну, ты тогда танцевала в нескольких номинациях. Шоу у тебя было в 2010, и тогда ты победила. Поздравляю тебя. В 2010 году ты заняла первое место в номинации шоу «Чемпионат Москвы по хаслу». Ну, мы это ж все ж таки парные танцы. Ну, вы, да, таму, вы, да, да, вы мы с партнером, давай так. С Володей. Да, в 2009 у тебя была ДНД Абсолют, была такая номинация, которая, ну, такая она была общая, мне кажется, просто номинация. И в 2009 вот первое выступление у вас с Зимовым Владимиром. Вы заняли второе место из 11 пар. Это был класс Б. Почему-то он назывался Б. По претендентству. По претендентству танцевали, да. Вот, скорее всего, да. По претендентству тогда еще... Ну, в принципе, и сейчас тоже есть претендентство. Вы заняли второе место. Первое место тогда заняла Пузанова Ирина. Што не дзіўна, што не дзіўна. Да, что не удивительно. Слухай, но мне здаецца, што гэта не ўся храналогія. Яшчэ было, мусіць быць Может быть, да. выступленне. Может, еще в том году. Не, раней, таму што наша самае першае выступленне з Валодзей, акрамя таго эпік фейла у Зеленогорске, як гэта горад, Зеленогорск, мне здаецца, пад Масквой недзе недалёка. Мы рабілі шоу, і мне здаецца, гэта таксама быў ці чэмпіянат Масквы, ці чэмпіянат Расіі по хаслу. Ну да, в то время они, да, такие были интересные чемпионаты, сейчас Вось, чуть і по-другому там делают. мы выйшлі з шоу, і таксама тады нас упершыню заўважылі, і мы занялі, ну, не помню, якое место, не памятаю. Мне здаецца, там якраз так тады была невялікая колькасць пар у гэтай намінацыі, і, мабыць, у нас была там барацьба за трэцяе і чацвёртае. Вось бачыш, не хапае мне Валодзі. І мы, мабыць, занялі ўсё ж такі, мне здаецца, калі я не блытаю, шла такая заруба паміж Макам з Белкай і намі з Валодзей. Но Мак з Белкай, да, яны былі такія больш роўныя, прыгожыя, і вось і мы, мне здаецца, на чацвёртым былі. То есть ты была таким спортивным, турнирным, получается, человеком. Ну, вы с Вовой начинали прям этот конкурсный путь, да, получается? Да. В 2010 году вы с Вовой выиграли чемпионат Москвы в Б-классе. Из 10 пар вы заняли первое место. И тогда тоже, кстати... Что это было? Да, это было. Тогда пятое и шестое место заняли пары, в которых партнершами были Дучак Татьяна и Лукьянова Анастасия, которые сейчас топы Oh просто. My Да, God. они были Oh пятые и my шестые, ты была первая с Вовой, наверное, да, в 2010 году? Мы с Да. Володей. То есть такая у тебя история была интересная, на самом деле. Опять же, да, самые любимые турниры — это был Санкт-Петербург, Москва и чемпионат России. Да. Вось у гэтым наши меркаванні з Володей заўсёды Потому что они супадалі. самые крупные или почему? Да, нам было цікава ездзіць не на мелкія, а на такія буйныя турніры, дзе збіраліся класы, дзе збіралася шмат людзей, дзе збіралася шмат пар. Нам был цікавы вось гэты драйв, гэты адреналін, гэты увага гледачоў. Гэта было нам цікава. Вось такія мы. Получается, у тебя с 2010 по 2015, я пока вот про 15, да, была такая очень насыщенная турнирная жизнь, и были группы в Минске, и, в общем, это была такая танцевальная насыщенная жизнь, да? Да. Прям и турниры, и группы, и ты и готовилась сама, получается, и вела группы. И да, и я, ну, мы с Володей гатавалі пары. Таксама мы адразу падкрэслівалі людзям, якія прыходзілі да нас займацца, што мы самі, як па-рускі кажуць, играющие тренеры. І нам цікавыя пары, якія таксама зацікаўлены ў росце, зацікаўлены ў турнірах. Ну і неяк падбіраліся да нас, падбіралася такая суполка насамрэч зацікаўленых у гэтым. І ў нас былі конкурсныя групы, і там была добрая колькасць пар. І ў пэўны момант мы раздзелілі, у нас былі конкурсныя групы ЕД і асобная конкурсная група, это уже С, С, Б клас. Да, вось былі часы ў Мінску. У хастл тусе. Ну да, были такие, такое время было. И я просто плохо помню, что... Но я пришел уже позже, я пришел Ну, ты, да, в ты четырнадцатом году, да. позднее пришел. Но у вас там получалось, я пришел уже в Дэнс-кафе, получается. У вас такая прям была репутация, да, спортивной школы, А-класс это прям готовит Как вы к социкам вообще относились? Они не заслуживают вообще права существовать на парке? Или как бы пусть там все танцуют? Нет, чаму? Просто мы заўсёды падкрэслівалі, што нашы мэты ў іншым. Ну вось нам цікава так. Мы самі такія, нам цікава выступаць на конкурсах, нам цікавы больш прафесійны танец, скажем так. І мы падбіралі людзей, якім таксама гэта цікава, якім заходзіла. Но это было на самом деле успешно, потому что, ну, вы много пар подготовили, да? То есть тогда было много танцоров, которые. Да, мы шмат пар, шмат Е, я уже не памятаю, колькі Е мы закрылі. Д, С менш, ну таксама там не ведаю, 5, 6, а мабыць, до 10 пар С. Ну і дзве пары Б класа мы падрыхтавалі. Оля, Костя, Костя, гэта больш я вела, ну але Володя таксама прымаў удзел. І Слава Бычков і Оля Стаброўская, гэта ўжо наадварот, там больш уплыў быў Володзі, а я там с Олей. Ну вот да, вот я как бы их вообще первый раз слышу, получается. Вообще Ну, мы а ў свой существовали в час разных гэта была мирах. таксама вельмі вядомая пара, её і ведалі як пару у Расіі, і ведалі её топавыя танцоры. Ну, интересно готовить, да, пары, получается, следить за ними, вы там вместе едете на турниры, Ну, нам за ними было, да, нам переживаете. было вельмі цікава гэтым займацца. Ну, гэта была як праца трэнера, і мы ею захапляліся. Праца тренера, да. И вы свою, получается, свое выступление, свою подготовку тоже, да, там осуществляли. Мы с тобой первый раз встретились. Ты помнишь, когда мы первый раз встретились? Я памятаю, што вы бралі ў меня Индив. Індыў, да. Я не памятаю, з кім. Я памятаю цябе, а вот Женя, Евгения Диардийчук. З Женей? С Женей, да, Ой, с Женей. ёшкі. Да, этот бал мне Женей. очень помог. Благодаря ему я закрыл Е-класс, на самом деле. Но. Это было в 16-м году. И после 16-го года следующее выступление у меня было в 2022, короче. Ну, я памятаю цябе на індыве, і я яшчэ подумала, што ах, папаўся бы ён мне ў рукі. Да, я очень И не я хотел бы к вам, зрабіла. очень не хотел к вам в школу идти, потому что, ну, я боялся, наверное, конкуренции, если говорить честно, да, но Мгм. себе объяснял, что просто я для удовольствия танцую, мне эти турниры как бы не нужны. Ну, А сейчас оказалось, тут что уже, как бы и да. нужны. Дарма, дарма. На самом деле, вот про Вову Зимова я слышал такие отзывы, что он жесткий тренер, что строгий тренер, но вместе с тем, что он дает результат. Как это работает? Ты как вообще за эту историю, что это будет жестко, но будет результат? Или как-то больше с вниманием относиться к ученикам? Ну, слухай, у нас заўсёды быў такі тандэм добры паліцэйскі, злой паліцэйскі. Володя быў такім злым, а я такой больш добрай. Я не магу, гэта не ў маім характары быць такой жорсткай. Мгм. Я больш мягкая, не мягкая, ну, можа, і мягкая, ну, больш уважлівая, Мгм. Больш тактычная. Ну, і людзі ж таксама пары, вучні розныя. Камусьці заходзіла то, як Володя Мгм. вёў заняткі і вёў індывы, хтосьці больш да мяне. Ну, мы неяк вось А вы дапаўнялі, между дапаўнялі. собой как вообще вы взаимодействовали? Были друзья? Может, какие-то конфликты были или, наоборот, у вас всё было, О, вы ты понимали? шмат чаго не ведаеш. Слухай, ну, у нас насамрэч вельмі складаныя былі адносіны. Насамрэч, калі мы толькі усталі ў пару і калі я была проста выконвала роль асістэнткі, то, зразумела, адносіны былі добрыя. Ён быў лідар, ён быў аўтарытэтам, я глядзела яму ў рот, там неяк падладжвалася пад яго танец і ўсё было окі-докі. Але потым, калі я пачала расці Мгм. як танцор, у мяне ўжо з'явілася сваё меркаванне, і як танцор я пачала расці, і як трэнер, і тут уже пачаліся цёркі, таму што я уже прапаноўвала рабіць там Штосьці ў адным кірунку, а Володя не згаджаўся, таму што, па яго меркаванню, трэба было рабіць інакш. І час ад часу бывалі вельмі напружаныя сітуацыі нават на занятках. Нават на занятках, і, зразумела, гэта было вельмі непрыемна перад вучнямі. Да, такая история неприятная. Да, калі яны гэта заўважалі, яшчэ неяк на такіх, мы жа вялі і звычайныя соушал групы, не толькі конкурсныя, і на соушал групах мы неяк так яшчэ стрымліваліся нармалёва, але вось на конкурсных там прям рубилово было. И к чему это привело? Да таго, што мы рассталіся як пара. Як пара танцавальная мы рассталіся, і я была ўся такая на эмоцыях, і я вырашыла, гэта уже наш апошні быў турнір, дзе ў нас было, я не памятаю, колькі ў нас было перад турнірам, мабыць, у нас было Б9 ці колькі балаў, ну, я не памятаю. Карацей, нам вось ці Б10 у нас было, і мы так разлічвалі, што вось зараз мы едзем на чэмпіянат Масквы, і нам неабходна 2 балы, каб закрыць Б-клас і каб атрымаць А-клас. І вось мы едзем туды, і вось мы выступаем, і вось на той момант мне здавалася, што ва ўсём вінаваты Володя. Што вось гэта ён вінаваты, што мы не атрымалі, ну, атрымалі 1 бал, а не 2 балы. Таму што ў фінале ён забыўся кавалак варыяцыі, ну і павёў меня на іншае. І я, шчыра кажучы, так раззлавалася, у меня тады былі доўгія кіпцюры, і я тут улыбалася з такой мілай усмешкай і яго за плечо так: «Ха!» Володя зрабіў такі твар. Ну, потым ён неяк выруліў. Ён неяк тут жа узгадаўся, што трэба рабіць. І мне на эмоцыях мне казалася, што вось праз гэта мы не атрымалі другі бал, і там перамагла Лена Прынцева, я не памятаю імя партнёра, на жаль. Но зараз я ўжо думаю, столькі часу прайшло, што ўсё ж такі, мабыць, не праз гэта, ну, а дзесьці проста вось мы не дапрацавалі як пара. Як пара. І нам тады, да, аб'ектыўна не хапіла чагосьці, каб атрымаць вось гэтыя 2 балы. І што, і ў нас атрымліваецца Б11, мы займаем нейкае прызавое месца, не памятаю, ты можаш нагадаць, якое месца там мы занялі, ці, ну, нагадай. Не скажу сейчас. Не Нет у меня скажешь. такой информации, да, по последнему вашему выступлению. У меня есть только вот, когда ты победила, но про это ты еще расскажешь. Ну, это, да, крыху пазней. Ну, і карацей, і для мяне гэта было ўжо такім стрэсам, і штосьці ўнутры ў мяне я разлічвала. Ну і Володя, я думаю, таксама ён разлічваў, што мы ўжо нарэшце становімся А-класам. І тут бабах! Гэта зараз я такая больш спакойная, а тады ў меня характар был у Володзі, вось усе кажуць, Володя, характар у Володзі, але ў мяне таксама характар не У цукар. тебя тоже не сахар, да, Да, был у меня такой. таксама Да, не ты цукар. строгая была, да. Я вырашыла, што ўсё, мы больш не танцуем, мы разыходзімся. Ну, Володя таксама быў на эмоцыях. Добра, разыходзімся, ўсё, не танцуем, да і не танцуем, да, там партнёрак. О, да я зараз найдуся партнёрку. О, тут чэргі будуць стаяць да мяне. Ну и всё, ну и всё. Если Вось. ехали обратно в разных поездах? Нет, не, мы ўсё ў адным, гэта просто мы прыехалі потым у Мінск, уже потым пачалося. А, нет, так вось тут была цікавая гісторыя, калі групы як весці. Я на эмоцыях хацела і групы дзеліць. Конечно. Всё, ну да, ну что, такая ситуация, трэба дзяліць групы, ўсё, раздел имущества. Но тут наши вучні нас памірылі. Яны сабралі дэлегацыю, яны сабраліся, конкурсная група, я маю тады і Слава, і Воля, і Дзёня. Усе сабраліся, усе, і Женя, там усе, і Костик. А к вам можно было в конкурсную группу прийти просто вот так вот, хочу в конкурсную, или у вас был такой какой-то отбор, там нужно было минимум баллов иметь в каком-то классе? Я думаю, нават не баллы, мы не на баллы глядзелі, мы глядзелі просто на такую агульную падрыхтоўку. А, на общую, то есть, ну, посмотреть, то есть вы могли сказать, ты очень плохо пока танцуешь, походи в другие группы, да? Не принять кого-то могли? Ну, я была больш такая лайтовая, могла даць шанец, але Володя быў такі больш строгі, і ён у гэтым плане так строга адносіўся. Вас помирили. Заварочваў. Да, вас помирили, и вы продолжили, и тут я Да, и мы працягнулі. тоже Мы вставлюсь, працягнулі. что Давай. вы сделали эпоху по хаслу, я скажу сразу. Вы были очень знаменитой парой, вас, ну, так как я застал все-таки, это было классно учиться у вас, на самом деле. То есть вам спасибо за это, ребята. Было хорошо. Дзякуй. Но потом такой был момент, я помню, я шел к себе на занятия, встречаю тебя случайно. Это была вторая из четырех наших встреч за все это время. И ты такая: «Ну вот иду на занятия, ведем сейчас начинашек». С Вовой решили перейти на начинашки. Вот можешь раскрыть, почему так, где делись конкурсные? Или были? Слухай, мне здаецца, конкурсныя Всегда былі, были у вас, да? Да, конкурсныя былі. Просто, мабыць, у нас быў перыяд, калі мы вялі толькі конкурсныя і не бралі начинашек. Ну, гэта ўжо залежыць вось ад тусы, таму што тусоўка была вялікая і было шмат такіх конкурсных пар. А потым усё ж такі штосьці пачалося змяняцца, і колькасць вось гэтых конкурсных пар, ну, людзі ж не могуць танцаваць там не, ну, мабыць, хтосьці можа там 10-15 год, але сярэдні тэрмін жыцця ўсё ж такі быў 5 ці 6 год, калі ну, То есть конкурсныя пары. Конкурсная пара, да, Да, і карьера з цягам 5-6 часу лет. там Слава з Олей уйшлі, потым там Женя з Карінай уйшлі, і сталі менш гэтыя групы. Ну і мы вырашылі браць усё ж такі звычайных social, звычайных начинах і вось то таксама рыхтаваць. То есть не замыкались, по сути, чисто на конкурсных танцорах, а брали начинающих. И это тоже, кстати, вам плюс. Дзякуй. Да, ну вот группы вы, получается, вели, но как пара распались, и что за история вот с партнером? Вот ты закрывала уже Б-класс, выходила в А с Ляховичем Александром. Что за чудо-партнер? Слухай, Как он насамрэч цуд. материализовался? Насамрэч цуд. 2015 год, вы выступаете сначала на Нордкапе, занимаете там третье место из пяти, ну и потом на чемпионате Москвы у вас просто было классное выступление. Я его нашел у тебя ВКонтакте. Видно, что не просто отрабатываешь технику, а прям вкладываешь душу. И тогда после третьего места из пяти на Нордкапе вы выступаете на чемпионате Москвы, занимаете третье место уже из 17. Ой, там были И цікавыя закрываете. гісторыі. И вообще расскажи сначала про партнера и потом вот про закрытие класса. Слухай, ну вось я табе адразу сказала на пачатку нашай размовы, што для мяне мэта была А-клас. І гэтая мэта ў мяне і заставалася. І пасля Она таго возникла сразу или в процессе? Как-то вот как ты говорила, по шажкам, или ты сразу уже зацелилась, что достичь максимум в этой дисциплине? Я разумела, што я з маімі здольнасцямі магу дасягнуць А-класа. Я гэта адразу разумела. Наконт стаць чэмпіёнам, чэмпіёнкай Расіі па хаслу, вось тут я не ведаю. Мабыць, і не хапае мне гэтых здольнасцей. Но А-клас на той момант, я ж параўноўвала ўсё ж такі ўзровень, што як, і я бачыла, што гэта ўсё можна дасягнуць. Да, гэта будзе непроста, гэта не за адзін год, да, гэта патрабуе часу. То есть не было такого, что ты приезжала, извини, в Россию на турнир, смотрела на топовых танцоров российских и такая: «Блин, ну у них уровень вообще потолок, просто там другая планета». Не было такого, да? То есть ты такая: «Хорошо танцует, но все подъемно». Да. Усё пад'ёмна, усё пад'ёмна. Не было такога. Гэта потым прыйшоў Катунін, і адразу Да, все поменялось. і адразу ўсё змянілася. Другие стандарты І мир появились. перагарнуўся, перакуліўся. Нет, тады ўсё было прасцей, і пары, хаця зараз шмат пар жа яны і засталіся, і Мак, і Белка, яны ж усе ж танцуюць, гэта ж тыя выхадцы. Ну, але я ацэньвала, што ўсё гэта можна дасягнуць, і нічога такога сверх арыгінальнага, ну, арыгінальна это якраз тады рабілі, но такога сверх, яку патрабуе шмат там нейкіх высілак, такога няма. Усилий, да. Ну и получается, к моменту разрыва как пара с Владимиром, ты уже была в этой гонке, да, в этой вагонетке на пути к А-классу. Ну, как бы, Да. и что ты думала, как, что? Ну, вось мы рассталіся, засталіся трэнерамі, так, вялі пары, рыхтавалі іх, але вось гэтая мара атрымаць А-клас, яна заставалася і ў мяне, і ў Валодзі. І Валодзя её пытаўся неяк рэалізаваць, ён насамрэч выступал ну, паспрабаваўся з рознымі партнёршамі, там з той жа Марго Жадаевай з Дэнс-кафе. І Я спрабавала, мне, ну, гэта просто насамрэч гэта было б for fun, калі мне мой вучанік Женя Скакун сказал: «А давай выступим на чэре, ну, просто выступим». І я штосьці вось вырашыла, мы не падрыхтаваны, мы не выйшлі, называется, не ў ДНД, мы выйшлі по фану вось якраз такі ў класік. Ні ну, не намінацыі, ні кампазіцыі, нічога ў нас не было. Мы, мабыць, два разы просто паспрабавалі штосьці патанчыць адно з адным і паехалі на турнір. Ну і мы нават у першым жа адборе да пабачэння і вылецелі з трескам. І потым у мяне доўгі час і нікога не было, ніякіх варыянтаў. І я ўжо думала, што ўсё, ну, так і я і застануся з гэтым Б11 назаўсёды. І тут нейкі цуд, так сышліся зоркі. Карацей, Саша, спачатку я яго запрашала быць адным з суддзей на нашых мінскіх Кто ужо. он вообще, этот ноунейм? Саша бальнік, Бальник, пацэлованы. господи. Ён бальнік добрага класу. Зараз ён працуе таксама ў гэтай галіне, ён уже трэнер, у яго ўжо свой клуб. Ну, то бок усё ў яго добра. Ён некалькі разоў быў у нас суддзёй на нашых турнірах. І потым праз я не ведаю, колькі там, некалькі разоў ён быў, мабыць, праз год паўтары ён мне піша: «Слухай, штосьці я вось тут вырашыў крыху так завязаць з бальнымі, ну, дзесьці там на годзік. А ну, чымсьці хочацца займацца. Можа, ў хастл? Я ж паглядзел тады, як вы танчыце. Ну, так прикольно, прикольно. Я хацеў бы паспрабаваць. Можа, у тебя ёсць нейкая партнёрка на прымеце, там, з якой я мог стаць?» Я тады пра сябе спачатку і не падумала. Я стала падбіраць яму сярод сваіх вучаніц. Кажу: «Ну, вось гэта, вось гэта, вось Таня ёсць. Ну-ка, дашлі мне там, што, дзе она выступае, дашлі там, паглядзеў. Ну, добра, добра». Я кажу: «Ну, глядзі, у вас розніца ў ўзроўнях будзе моцная», то бок у цябе на той момант, мне здаецца, у яго А клас ці ўжо С, мабыць, быў, не памятаю. А у яе, у Тані, Д клас. Ну, гэта неба і зямля. Ну, Сашка таксама заўсёды быў амбіцыйны. Да я, да што, да я трэнер. І вось яны сталі спрабавацца з маёй вучаніцай Таняй, ну, але ўсё ж такі не так всё проста, як казалася, і праз некаторы час я бачу, што і Таня крыху так ахладзела да гэтага, і Саша. А потым неяк так атрымалася, што не прыйшоў Володя на урок, штосьці здарылася, а Саша якраз, мне здаецца, з Таняй яны ці патрэніраваліся, ці, можа, я папрасіла замяніць яго, Володю з конкурснай групы, з конкурснай дакладна. Саша прыйшоў на занятак, і мы сталі ў пару, сталі штосьці паказваць, адно, другое, трэцяе, а потым пасля занятка яшчэ штосьці крыху паспрабавалі станцаваць. Не памятаю, ці ён, ці я, і вось неяк мы так вось сканекціліся, мэч здарыўся і вырашылі яшчэ некалькі разоў паспрабаваць, ці насамрэч, мабыць, нам штосьці там прымроілася. І мы некалькі разоў яшчэ сустрэліся, паспрабавалі, не, ўсё дакладна, ўсё добра, ўсё файна, нам падабаецца ў пары. І вось мы вырашылі, і Саша сказала: «Тык там, які турнір там, што там у нас по плану, які там Такой турнір?» пришел такой, да, ну-ка, что тут у вас, ребят, танцуйте, там. Ну, я кажу: «Ну, вось глядзі, праз там 2,5 месяцы Нордкап, ну, добра, мы выступаем». Я кажу: «2,5 месяца, Саша, да ты что?» «Ой, Юля, спакойна, спакойна, працуюць профікі». Добра, добра. І мы сталі рыхтавацца да гэтага турніру, і тут вось якраз узнікла пытанне, а ўсё ж такі Саша бальнік, ён нашых правіл не ведаў, і я яму казала наконт базавых канчаткаў, окончаний. Да, интересная тоже тема. А что у нас, у нашай там, у фасце павінна Нужно быць, сделать, да, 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 эти мы шаги. мусім там рабіць, мы можам рабіць усё, што хочам, але ў нашым танцы мусіць быць столькі-то базавых канчаткаў у фасце і столькі-то ў слоў. 8, 12 у фасце і 8 у слоў, калі я не памыляюся. Ну, але мы так захапіліся вось гэтай творчай працай, што мы, мне здаецца, у слоў пакінулі ўсяго ці 3 ці 5 базавых канчаткаў. А надо 4. А 8. 8. 8, 8. А у фасце, мабыць, не, у фасце у нас былі ўсе. У фасце мы зрабілі 12, а ў слоў нам не хапала. І я папярэдзіла, говорю: «Саша, тут такі момант, ты ведаеш, у нас такія правілы, вось у нас тут не хапае канчаткаў. Як мы, давай вось вырашым гэтую задачку, як мы будзем рабіць далей? Ці мы так і заставім гэтую кампоз, ну, ўсё ж такі мы ў першы раз паедзем на турнір і адкатаем то, што адкатаем. Ці ўсё ж такі адразу зменім і добавім вось гэтыя ўсе канчаткі, каб гэта была згодна з правіламі?» А Саша: «Пакінем як ёсць». Я: «Ну, добра, ўсё, слово партнёра закон». Ты вот так, да, даже вот так вот, да, была уверена в нем? Ну, што значыць упэўнена? Я просто, ну, я ведала, што нам за гэта можа быць, а ён не ведаў. Ён думаў, што гэта пракаціць. І вось мы выходзім, значыць, на Нордкап. Мне здаецца, тады Б-клас быў неяк, адборы былі ці не былі. Мне здаецца, што адразу быў фінал. Я не Да, там было всего памятаю. 5 пар, сразу был Там финал. было не шмат і 5 пар, і адразу быў фінал. Слухай, трэцяе мы не маглі там заняць, таму што нас тады дыскваліфікавалі. Да? Да. Ну, не знаю. А ССХ пишет так. Слухай, я не ведаю, Именно но, за базовое окончание, да? За слоў кампазіцыю, мабыць, нам знізілі балы. Да, Да, наверное, там снижают баллы, дыскваліфікацыя, да, і там, мабыць, нам знізілі балы. Вось што было. Фаст у нас прайшоў, і потым, значыць, мы танцуем слоў, і, здаецца, ўсё таксама неблага, але параход глядзіць і так уважліва, я гляжу, танцую слоў, там вся в эмоцыях, і гляжу, што параход прям так пільна-пільна сачыць за мной, прям пільна-пільна, думаю, што ж такое? Параход — это Евгений Литке, да, танцор по хаслу, таксама А-класа. І оказывается, Считал ён окончание. лічыў, да, ён добры суддзя. І ён усё пралічыў, і потым ён падышоў да галоўнага суддзі і сказаў, што пара нумар такая-то, не хапае базавых канчаткаў. Ну і потым вось яны ўсё раіліся, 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 раіліся. Там неяк хтосьці праз вучняў. А, тады Володя ж таксама паехаў на Нордкап, і ён тады падышоў, сказал, што: «Юля, ты, галоўнае, не хвалюйся, там уже там вось усе суддзі сабраліся, і вось зараз рашаюць там, дыскваліфікаваць вас ці не дыскваліфікаваць». Ну і ў выніку, калі АСХ не хлусіць, значыць, трэцяе месца нам усё ж такі далі, значыць, з нас снялі пэўную колькасць балаў. Я памятаю, што тады праходзіла міма вучняў, і там Воля Івашына: «Добра трымаецца Юля, добра трымаецца». Ну, таму што я ведала, што нам можа за гэта быць. А вось Саша тады гэта ну, самаадзнакі, па самаацэнкі гэта вельмі так у яго моцна, да, ён тады так Все-таки успрыняў гэта ўсё переживали да вы, да, вот у сэрца. тебя был уже такой опыт к тому времени, к 2015 году большой, и все равно, да, это всегда переживание, и вы, Ну, и он гэта я переживал. Больш, да, за Сашу, што ён такі бальнік, што ён такі круты, ён думаў, што зараз там прыйдзе і раз першае месца, а бабах і не. Ну, нічога, мы Это зарядило его, получается, на следующий турнир, который был ваш Мы звездный. вернулись ў Мінск, і ён сказал: «Так, што там з гэтымі базавымі канчаткамі? Так, давай, давай, увогуле там слоў мы перарабляем, мне не падабаецца, там трэба гэта змяніць, гэта, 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 гэта». Ну і вось мы дадалі базавых канчаткаў. Так, добра, гэта же яшчэ не ўся гісторыя. І, значыць, едзем мы уже ў траўні на Чемпионат мой любимый, да, Москвы. чемпионат Москвы, мой любимый чемпионат Москвы по хаслу. Едзем, надвор'е файнае, ўсё, усе справы. Танцуем, паркет файны, ўсё файнае, настрой баявы, праходзім адборы, усе выходзім у фінал, фаст танцуем, даходзіць справа да слоў, танцуем слоў, а галоўны суддзя был Кудрявцев. Михаил. Да, Миша. И, значит, мы оттанцевали слоу, такая цішыня, і, значит, галоўны суддзя кажа: «Пара нумар такая-то, такая-то дыскваліфікавана, таму што у іх не хапае базавых канчаткаў». Прям дисквалифицирован. Ну, что-то там такое, да. И я прям на меня такая злость нашла. І я кажу: Главный судья. «Нам хапае базавых канчаткаў». Цішыня. Вось там дзесьці нават ёсць кавалак відэо, я не ведаю, знойдзем мы яго, не знойдзем, но есть гэта відэо, было раней на Ютубе, калі зал, чэмпіянат Масквы, цішыня, стаіць весь Б-клас вось так вось у радочак. І, значит, мы перад Б-класам у поўнай цішыні танцуем нашу кампозу. Ці я лічу, ці, мабыць, сам Міша лічыць, вось прям базовые канчаткі, там раз, а мы танцуем два, моўчкі, без музыкі, три, четыре, там пять, шесть. Ну і он зразумеў, што далей будзе там семь і восемь. І гэта добра вельмі, што ён зразумеў, таму што калі ён налічыў там колькі-то канчаткаў, і вось бывае так, калі танцуеш, вось, ну, вось перад вачыма белы аркуш, всё, ты нічога, я не ведаю, у тебя было такое хоть раз? Ну, постоянно. Я по-другому не танцую. Ну вось у мяне час ад часу бывае, то бок ты выходзіш, всё Нет в голове, нет элементов просто. І потым всё белое, ты насамрэч ты не ведаеш, што рабіць. І ён лічыць там, напрыклад, 6, і я разумею, што я забыла, я ўсё забыла. Ну добра, што ёсць партнёр, ён-то, галоўнае, каб ён помніл, ён можа вывесці. І тут Міша: «Добра, там мы ўсё зразумелі, добра, дзякуем пары номер такой-то, такой-то, типа ўсё, зараз мы будзем там совещаться». Короче. І карацей, і потым уже ўсё, і адзнакі уже, ну, зусім іншыя, і мы там занялі тое, што мы занялі. Главный судья оказался под угрозой в этот момент. Я была мисс Фурия и мисс Гарпия. Я там была готовая у гэтым на Нордкапе. Я ведала, ну, я ведала, что мы не мелі рацыі, я ведала, что мы не правы, таму что ў правілах прапісана іншае, но тут, прабачце. Да, и вы, мы ўсё па прыгажосці свое забрали, получается. Да. Три вопроса, отвечать, как всегда, быстро. Добра. Ты сейчас вспоминаешь то время, ну, танцы, хастл, сейчас вспоминаешь, с какими ощущениями? Пачуццё ностальжы. Мне вельмі прыемна узгадваць ты час, тыя гады, таму што гэта быў вельмі важны перыяд майго жыцця. У тебя сейчас семья, у тебя сейчас ребенок, дочка, замечательный муж, тот самый Антон. Да. Антон, привет. Ты как-то планируешь касаться танцев еще в своей жизни? Каким-то образом, я не знаю, кому-то консультировать, ходить на конкурсы, быть организатором, ну, любым образом? Слухай, калі я уходила у дэкрэт, зацяжарыла і уходила ў дэкрэт, я думала, што ўсё. Я думала, што я зачыніла гэтую кнігу і я уже ніколі не прыйду на танцы. Но вось з цягам часу я зразумела, што гэта, мабыць, я зачыніла першы том, а другі толькі пачынаецца. І зараз так я стала больш цікавіцца танцамі. Ну, я не ведаю, ты ведаеш, ты не ведаеш, што я насамрэч дапамагаю А-класу. Я зараз, у меня другая моя праца, моя прафесія — гэта маркетынг, я маркетолог, усё жыццё была маркетолагам, зараз больш у галіне дзіджытал-маркетынгу развіваюся. Ну, але я дапамагаю класу ладзіць наборы і То есть ты причастна, получается, к жизни школы, да, ты не майго твару там вы не бачыце, але за кадрам я ёсць. А влияние чувствуете? Хорошо, мы тогда близимся к завершению. Как ты думаешь, в ближайшие 5 лет у нас будет в классике еще кто-то, кто закроет, кто выйдет во класс? 5 год, 5 так лет, шмат. Да. Пакуль я не бачу. Пакуль я не бачу прэтэндэнтаў, але ўсё можа змяніцца, можа з'явіцца нейкі чорны лебедзь, і сітуацыя зменіцца. Ці проста нейкая пара вырашыць змяніць, мабыць, падыход да трэніровак, падыход, мабыць, змяніць трэнера, ну, не ведаю. Таму што, ну, калі паставіць перад сабой гэтую мэту, то её дасягнуць можна. А у кого ты тренировалась? Кто ставил связки вам? Кто хореографию делал? Слухай, гэта вось мы ўжо сканчаем нашу размову, але гэта насамрэч таксама вельмі цікавая тэма для размовы. Спачатку мы ладзілі ўсё самі, і мы у пэўны момант атрымаліся на плата. Вось руху не было. І тады я стала браць індывідуальныя заняткі у бальніка М-класа, у Дзяніса Марясіна. І дакладна ён зрабіў шмат для пары Зімаў і Звольская, вельмі шмат высілкаў, вельмі шмат ён усяго ўклаў нас, падштурхнуў нас вельмі моцна наперад. Был еще вопрос про то, какую ты музыку любишь на вечеринках, медленную или быструю? Ха-ха-ха, музыку West Coast свинга. Значит, медленную. Да. Вот. Приходит человек на хастл, какой совет ты ему дашь? Ну, гэта залежыць ад самога чалавека, за якімі мэтамі ён прыйшоў на хастл. Калі проста для сябе. Он хочет выступать на турнирах. Выступать на турнирах? Да, и побеждать. Хочет перегнать Извольскую. Приходит такой? Ну, Мэта добрая. Ну, Але ладно, трэба, не але перегнать, трэба будзе. приблизиться, приблизиться. Какой совет? Приблизиться, что делать? Ну что, тренироваться, тренироваться и не пытаться з'есці слона адразу цалкам, а дзяліць яго на мелкія кавалачкі і паступова рухацца да сваёй мэты. Спасибо тебе большое за беседу. Было очень приятно с тобой поговорить, задать те вопросы, которые на самом деле мне хотелось услышать от тебя, ответы на эти вопросы. Дзякуй табе, што запрасіў, вельмі цікавая размова. Это была Юлия Извольская. Спасибо, Юлия. Дзякуй.